Это подлинный костюм, самое начало 20 века. Моя бабушка, ей было 16 лет, она вышла замуж за армянского князя. У него было свое ателье, он привозил материалы и фурнитуру из Парижа и из Европы и шил для городских модниц костюмы, и в том числе шил для своей любимой молодой, юной, вернее, жены. Гэта костюм, які Вера Данілеўская перадала ў дар-музею, атрыбут эпохі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Ён адна з дэталяў, якая разам з нямецкім фотоапаратам 1912 года мэблі дае ўяўленне аб фотоателье аднаго з вядомых майстроў прафесійнай фатаграфіі Брэст-Літоўска Владзіслава Віснеўскага. На выставе цэлы раздзел прысвечаны фатаграфіям, зробленым на рубежы 19-20 стагоддзяў у мастацка-фатаграфічных ателье Ліндера, Стамлера, Урыноўскага. У жыхароў Брэст-Літоўска быў вялікі выбар. Усяго такіх фотамайстэрняў налічвалася больш за 30. Асаблівы раздзел паштоўкі з відамі Брэст-Літоўска. А пасля польскі перыяд 20-30-х, гады акупацыі 41-44 і савецкі час. На выставе працы вядомых брэсцкіх фотографаў Петра Трамбовича, Эдуарда Кабека і Яўгена Макарчука. Сыну Яўгена Юрую, патомнаму фотокарэспандэнту, добра вядома цана кожнага здымка. Это все такая была напряженная работа. Никто не думал, что там станет историческим, там прочее, там вот эти Климука, встречи прочие, там где-то ездили. До рэчы, супрацоўнікі музея наступную выставу, прымеркаваную да тысячагоддзя Брэста, плануюць пабудаваць на экспонатах падораных музею. И это не просто единичный предмет, это же экспозиционные комплексы целые будут. Это невероятные вещи по редкости, необычности и, самое главное, связанные с историей нашего города, то есть с нашими людьми. Татьяна Колокольцева, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».